Каранчак, мара. Красунь у прасторы вясновым, радзімая сэрцу зямля, сагрэтая сонцам і словам, краіна, матуля мая. Расквіце лугі, пералескі, цвіценнем і радасцю май. Ляціце да воблакаў песні, квітней, мой абуджаны край. Хачу я ні многа, ні мала, каб спраўдзіць надзею з надзей, каб ты, Беларусь мая, стала краінай шчаслівых людзей. «Пчала і ружа», Уладзімір Корман. Байка. «Паслухай, любая пчала, — сказала ружа неяк ранкам, — аблётала ты ўсю палянку, на розных кветках пабыла, а на мяне і ўвагі не звярнула. Няўжо ж ніколі ты не чула, што ружа ў свеце прыгажэйшая за ўсіх? А ты на кветкі іншыя. Што з іх? Якая асалода? У іх даволі мёду», — спакойна прагула пчала. «Не маю часу я з табою ступаць у спрэчку. Лячу на грэчку. Ты ж мёду за жыццё і кроплі не дала. Што ты прыгожа, цудоўна, міла, але каго ты накарміла? Пішу я пра знаёмага свайго. Бліскучы і шыкоўны хлопец гэты. Ды што з таго? Лайдак адпеты».